Добрый дзень усім добрым людзям. Кожны, хто займаецца электрамонтажом, у яго узнікае пытанне, што трэба умураваць, усталяваць падразетнікі, монтажныя коробкі. Звычайна уже гадоў з 30 мы бралі большую болгарку з алмазнымі дыскамі, сегментамі і рэзалі бетон, аддзявалі процівагаз, і так все было добра. Але зараз свет не стаіць на месцы, і шмат хто з электрамонтажнікаў прапануе як бы беспалавое працы па усталёвке гэтага электрамонтажу, падразетніку і ўсяго астатняга. Ну, перш-наперш мы пасля алмазных дыскаў карысталіся дзе-нідзе вось такія. Была ў мяне ёсць і короначка такая 68, ну гэта адзінкавыя выпадкі. Я ее свердляваў, побач ставіў паласос і неяк смактаў. Да, потым, каб было, калі уже больш што-небудзь, матэрыял больш мягкі, то выкарыстоўвалі вось такую кітайскую алмазную короначку 76, потым замовілі 70, але пакуль не карысталіся. І ўсё як было добра, але прыйшоў час, калі трэба працаваць у кватэрах, у якіх жывуць людзі, і трэба, каб не было пылу, таму што маленькія дзеткі, шматдзетная сям'я, тым больш, што мы адмыслова для гэтага набылі вось такі прамысловы будаўнічы пыласос, які сапраўды працуе так, як трэба. Я ўжо працаваў ім і вельмі задаволена. І таму пан Александр з арганізацыі, якая займаецца ў нас продажам рыштунку, вось падарыў мне такі набор. Кажа, паспрабуй, калі будзе добра, будзеш набываць у мяне. Ён адмыслова пад падразетнікі 72 мм, і тут нават ёсць насадка для пыласосу. Ён зусім новенькі і выглядае вельмі прывабна. Такая коронка у яго тут. О! І коронка вось яна. Все упаковано. Хваставік, свердло длинное. Ну і самае галоўнае, гэта вось для пыла удалення, для пылаўлаўлівання. Вось паспрабуем сёння. Вось такое у нас ёсць. І сын мне замовіў на Озоне вось такую на 3D принтары надрукаваную спасобу прыладу, каб таксама можна было. Яна прысмоктваецца да сцяны. Ну і тут ставіцца вось коронка. Наадварот. Ставіцца коронка. І будзе таксама. Яны абяцаюць. Ну, калі гэта каштуе, калі набываць дастаткова даляраў пад 50, 60, 70, то гэта там зусім панты. Тут ёсць такія у нас адтуліны, дзе прысмоктваецца вакуум да сцяны, ну а адсюль яно ўжо смокча як бы пыл. Паглядзім. І тут рухаецца вось гэты патрубак. Але калі заб'ецца пылам, як ён будзе рухацца? Гэта ўсё наперадзе. А так вось калі ласка. Як ідзе наперад, тэхналогіі ідуць наперад. Што раней толькі балгаркамі вялізнымі рэзалі дыскамі, а зараз ужо можна і пыл смактаць. Усім усяго найлепшага, ні пылу, ні дыму. Пакуль.